Добрага ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Мы только что проверили поштовую скрыню, и там столько листов знайшлі. Дзякуй вялікі, што вы знаходзіце час, каб адказаць на нашы пытанні, намаляваць прыгожы малюнак, напісаць пра сябе. А я вось люблю разглядаць паштовыя маркі. Яны такія розныя. Можна нават выставу наладзіць. Па паштовым маркам можна і гісторыю вывучаць. Мне так цікава, а як з'явілася паштовая марка? Марка з'явілася дзякуючы англічаніну, якога звалі Роланд Хіл. Яго маці працавала на пошце і ўвесь час скардзілася, што паштовая сістэма недасканалая. І сын вырашыў, як зрабіць працу мамы больш простай. Ён прыдумаў чапляць на канверт прыгожую марку? Менавіта так. Толькі спачатку Роланд Хіл напісаў спецыяльную кніжку, у якой падрабязна апісаў, як ён бачыць працу паштовых аддзяленняў. А яшчэ напісаў, чаму патрэбна карыстацца маркамі. На марцы заўсёды напісана, з якой краіны адпраўлены канверт і пазначаны кошт ліста. Так працаўнікам пошты стала лягчэй сартыраваць канверты. Цікава, як выглядала першая марка? Дызайнерамі першай маркі ўжо былі іншыя людзі, але гэта таксама былі англічане. І што за выява на ёй была? Першая марка мела назву «Чорны пені». Што за дзіўная назва? Пені – гэта манета. Якраз толькі і каштавала гэтая марка. Але на ёй выява нейкай жанчыны? Так, на марцы партрэт англійскай каралевы Вікторыі. З'яўленне марак значна спрасціла працу супрацоўнікам пошты. Паступова ў розных гарадах, а потым і ў розных краінах пачалі з'яўляцца маркі. Яны выглядалі аднолькава? Не, у кожнай краіне прыдумвалі свае сюжэты для марак і стараліся зрабіць іх арыгінальнымі. Я б з задавальненнем хацеў мець маркі з розных краінаў свету. А я ведаю, што многія так любяць разглядаць маркі, што нават пачынаюць збіраць калекцыю. І ёсць аматары, якія гатовы аддаць вельмі вялікія грошы, каб атрымаць у сваю калекцыю якую-небудзь рэдкую марку. У майго сябра яшчэ дзядуля збіраў маркі, а пасля яго тата. Калі я прыходжу да яго ў госці, мы разам гартаем альбом з маркамі. А ўсе ведаюць, як называецца гэтае хобі? Нагадай, калі ласка. Філатэлія. Гэта калі збіраюць калекцыю марак. А чалавека-калекцыянера мы называем філатэліст. А мы ў добраранку сабралі вялікую калекцыю мультфільмаў. Давайте які-небудзь мульцік зараз і паглядзім. Дзякуй, Максім. Мы ледзь не забыліся, што сёння трэба ўпрыгожыцца бантам. Маленькі бантик, а ён такую святочнасць адразу дадае. І настрой становіцца вельмі прыгожым. Толькі я лічыла, што бант – гэта ўпрыгажэнне для дзяўчынак. І памылялася. Спачатку бант быў упрыгажэннем адзення для мужчын. Але гэта выглядала так прыгожа, што і жанчыны захацелі так сябе ўпрыгожваць. Асабліва выразныя банты атрымліваліся, калі стужку завязвалі на капелюшы. Больш тонкай стужкай замацоўвалі капялюш, каб яго не знёс вецер, а потым завязвалі пышны бант для ўпрыгажэння, каб паказаць каштоўнасць тканіны. Я раю усім дзяўчынкам упрыгожыць бантам сваіх лялек. Яны будуць вельмі задаволеныя. Толькі спачатку трэба павучыцца, каб атрымаўся прыгожы бант. Гэта можна зрабіць якраз пасля нашай праграмы. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Ой, Насіць капелюш – цэлая навука. Тут добрая трэніроўка патрэбна. а многіх гістарычных персанажаў на карцінах можна адразу пазнаць па іх галаўных уборах. Напрыклад, трохвуголку французскага імператара Наполеона ні з чым не зблытаеш. Мадэль яго капелюша не змянялася на працягу многіх гадоў. Яна станавілася толькі вышэй і шырэй. Аказваецца, сам Наполеон і прыдумаў сабе такую мадэль. І некалькі капелюшоў захаваліся да нашых дзён. І іх можна прымерыць? Не, трохвуголкі вялікая гістарычная каштоўнасць. Таму гэтыя галаўныя ўборы знаходзяцца пад тоўстым шклом у музеях, прысвечаных французскаму імператару. Прымерыць іх нельга, але можна пафантазіраваць, як ты будзеш выглядаць у такой шапачцы. А я ўспомніла яшчэ адзін выразны галаўны ўбор, па якім адразу можна было пазнаць яго гаспадара. І як выглядаў гэты капялюш? Я падрабязна апішу яго, а вы назавіце яго імя, таго, хто насіў гэты ўбор.
Пастараемся. І ви, сябры, калі ласка, долучайтеся. Будем адгадваць разам. Хто насіў кепку у чорна-белую клетку? Я адразу здагадаўся, што Кася загадала знакамітага клоуна Олега Попова. Так і ёсць. Усе гледачы адразу пазнавалі клоуна па яго вельмі арыгінальнай кепцы. А зараз давайте яшчэ трошки пагуляем і узгадаем казачных герояў, якія любілі насіць галаўныя уборы. Можна я пачну? Я назову вельмі клапатлівую дзяўчынку, якая любіла прагульвацца ў прыгожым капялюшыку. Яна яшчэ і вельмі адважная была. Не пабаялася сапраўднага волка. Усе ўзгадалі гэтую казачную гераіню. Так, гэта чырвоная шапачка. А мне хочацца назваць хлопчыка Нязнайку. Ён не вельмі хацеў вучыцца, таму трапляў у розныя гісторыі. Затое капелюшык у яго быў такім выразным. Сябры, а вы якога казачнага персанажа ўзгадалі? Цудоўна! А можа, самі паспрабуйце яго намаляваць? А калі пажадаеце, можаце даслаць свае малюнкі нам. Напісаць адрас на канверце вам дапамогуць бацькі. Мы ўпэўнены, што наш адрас вы добра памятаеце, але мы нагадаем яго яшчэ раз. 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добраранак». А хто не любіць падпісваць канверты, разглядаць паштовыя маркі і кідаць іх у паштовую скрыню, можна скарыстацца электронным адрасам. Давай яго таксама нагадаем нашим гледачам. Добраранак.tv@gmail.com. Толькі вялікая просьба, перад тым, як вы будзеце маляваць казачнага персанажа, абавязкова перачытайце казку. А зараз самы час паглядзець мультфільм. Мы на самае галоўнае забыліся. Давайте хутка выпраўляцца. Мы забыліся нагадаць, што зараз у спякотныя летнія дзянькі нельга выходзіць з дому без панамкі, кепкі ці капелюша. Гэта не толькі прыгожа, але і добрая ахова ад сонечнага удару. А мы хочам, каб нашы гледачы былі здаровымі і ў цудоўным настроі. Сябры, а вы ўжо прыдумалі справы на сённяшні дзень? Калі не, зрабіце гэта адразу пасля нашай праграмы. Абавязкова знайдзіце час, каб пагуляць у двары, пакатацца з сябрамі на веласіпедзе і абавязкова дапамажыце сваім бацькам, бабулям з дзядулямі. А мы вось зараз адправімся ў госці на дачу Максіма. І дапаможам дарослым паліваць агарод. А яшчэ адправімся ў невялікае падарожжа на веласіпедах. Але не хвалюйцеся, заўтра мы будзем чакаць усіх нашых гледачоў на тым жа месцы і ў той жа час. Роўна ў 7 гадзін раніцы на тэлеканале «Беларусь 3». Да хуткай сустрэчы зранку у нашым добраранку!